При правядзенні аператыўна-пошукавых мерапрыемстваў непадалёк ад беларуска-польскай мяжы ў Камянецкім раёне мытнікі сумесна з супрацоўнікамі абласнога ўпраўлення камітэта дзяржаўнай бяспекі і ўпраўлення ўнутраных спраў брэсцкага аблвыканкама затрымалі 56-гадовага жыхара Польшы. Ён спрабаваў рэалізаваць звыш 300 таблетак экстазі. На працягу амаль 3 месяцаў гэты грамадзянін быў пад кантролем адпаведных службаў. У яго была зроблена кантрольная закупка знойдзеных рэчываў, каб ідэнтыфікаваць псіхатропы. В результате проведенных оперативных мероприятий 56-летний гражданин Польши был задержан при сбытии ранее ввезенных 303 таблеток психотропных веществ. Мероприятиями проведенными было установлено неоднократное пересечение и ввоза данным гражданином психотропных таблеток на территорию Республики Беларусь. По материалам возбуждено уголовное дело по незаконному перемещению наркотических психотропных веществ через таможенную границу. Данный гражданин задержан. У адносінах да гэтага грамадзяніна ўзбуджана крымінальная справа.